у соцсетках можна знайсці такія вытрымкі адмоўных рашэнняў у справе міжнароднай абароны, і у гэтых рашэннях спасылаюцца на нейкі польскі дакумент, які апісвае сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, неяк лагодна і вельмі добра. Згодна з ім, у Беларусі нібыта рэпрэсіі настолькі знізіліся, што людзям бяспечна вяртацца. Прычым спасылаюцца аўтары польскага дакумента на справаздачы вясны. Давайце па парадку. Ці ведаеце вы пра гэта і ці сапраўды гэта неяк спасылаецца на справаздачу вясны? Мы ведаем пра такія факты, ведаем пра такі дакумент, але ён не адпавядае той справаздачнасці, той аналітыкі, якую вясна робіць, і тым ацэнкам, якія праваабарончы цэнтр вясна робіць у дачыненні да склаўшайся сітуацыі. А ці звярталіся да вясны, да розных вашых калегаў, напрыклад, якія-небудзь польскія органы афіцыйныя, ці запытвалі, мабыць, кансультацыю, не ведаю, юрыстаў, ці проста каментароў, то бок, ці быў нейкі кантакт, ці вядома нешта? Не, на жаль, контакта не было, і гэта такое адвольнае толкаванне наших справаздачаў. Калі на іх паглядзець, то сапраўды можна пабачыць, што у параўнанні з 21-20 годам узровень рэпрэсій, бачных рэпрэсій, я хочу падкрэсліць, зменшыўся. Але гэта таксама звязана з тым, што рэжым перамяніў сваю тактыку. Калі раней вельмі важна было паказаць менавіта наяўнасць рэпрэсій для запалохвання грамадства, это ўзровень рэпрэсій быў публічны, ясны і дэманстратыўны. То бок улады самі, скажем так, кічіліся гэтымі сваімі рэпрэсіўнымі захадамі і дэманстратыўна гэта паказвалі. То зараз у рэжыма пазіцыя, наадварот, паказаць у тым ліку міжнароднай супольнасці аб тым, што ўзровень рэпрэсій зменшыўся. І яны перайшлі ў фазу такіх небачных рэпрэсій. Але мы фіксуем, наадварот, павелічэнне ўзроўня такіх небачных рэпрэсій, якія увайшлі ў штодзённае жыццё беларускага грамадства. І такі ўзровень рэпрэсій, ён застаецца вельмі вялікі. Дык адкуль увогуле польскія ўлады ўзялі вось гэтыя звесткі пра справаздачу вясны? Дзе знайсці гэта ў адкрытым доступе? Ці увогуле існуе справаздача ў адкрытым доступе? Справаздачы вясны, конечно, існуюць у адкрытым доступе, і дастаткова шмат. Зусім недавно мы выпустили вялікі даклад пра якраз небачныя рэпрэсіі, і ён якраз кажа пра адваротнае. Ён кажа пра тое, што улады пачалі хаваць свае рэпрэсіўныя захады. Зменшылася колькасць вось такіх публічных затрыманняў, публічных арыштаў, але ў той жа момант павялічылася колькасць катаванняў, павялічылася колькасць небачных, якія мы не можам фіксаваць па прозвішчах злачынстваў. Гэта пераследа палітычных вязняў. Гэта і справа Егу, і справа Вігаюна, якая ідзе. Гэта і тое, што фармальна людзей затрымліваюць, катуюць, збіваюць і прымушаюць пісаць якія-небудзь пакаяльныя лісты, а за гэта іх не прыцягваюць да крымінальнай адказнасці. Таму, на жаль, нашы все даклады в адкрытым доступе. І, напрыклад, артыкул 342, па яму скончыўся тэрмін даўнасці, і па яму ўжо можна не пераследаваць людзей, але людзей, якіх не паспелі прыцягнуць да адказнасці, іх масава к ім прыязджаюць рэйды, да іх прыходзіць губазік, іх збіваюць, іх альбо гэтыя людзі пераходзяць па іншых крымінальных злачынствах, такіх як 361 артыкул з любымі яго, скажем, падчаскамі, звязаныя з экстрэмісцкай дзейнасцю. Дык можа польскія ўлады і таксама структуры гэтай не разумеюць, што акрамя 342, напрыклад, і акрамя затрыманняў на содні, ёсць яшчэ артыкулы экстрэмісцкія фармаванні, абраза прэзідэнтаў, прадстаўленне краіны ад імя Беларусі. То бок гэтых артыкулаў 351 частка такая, іх шмат. Ці можна гэта неяк давесці да польскіх уладаў, таксама міжнароднага нашага атачэння, і што тады магло навесці на гэтыя думкі, што рэпрэсіі скончыліся польскія ўлады? Можа, яны не разумеюць астатнія артыкулы? Што там было ў вашай справаздачы, што вось так яно навела
польскія ўлады на гэтую ідэю, на гэту? Но я думаю, что гэта ситуация такой, знаете, бюрократы. Бюрократия заўсёды хоча спрасціць сваю дзейнасць і сваё жыццё. І таму было выхаплена з кантэкста там выказвання аб тым, што колькасць прыцягнення да крымінальнай адказнасці па 342 артыкулу амаль што зайшла да нуля, але не прачыталася далей аб тым, што вось гэты каток рэпрэсій перайшоў у іншую галіну, у іншую плоскасць. І гэта, конечно, выклік для праваабарончай супольнасці. Нам трэба працаваць, і мы ўжо гэта абмяркоўваем з калегамі, працаваць з польскімі дзяржаўнымі установамі, дзяржаўнымі органамі, з Міністэрствам замежных спраў, з органамі міграцыі, і менавіта тлумачыць аб тым, што гэта сітуацыя застаецца крытычнай, і адмова людзям у прытулках гэта просто катастрофа, таму што людзі апынуюцца ў сітуацыі, калі яны не могуць вярнуцца в Беларусь, таму што это адназначна прывядзе да рэпрэсій, а з іншага боку яны не атрымліваюць абароны ад дэмакратычных дзяржаў, якія павінны, я лічу, прадстаўляць прытулак для сыходзячы са сваёй там міжнароднай місіі і міжнароднага права. Таму гэта такі сапраўды выклік, і мы будзем працаваць з польскімі дзяржслужачымі, дзяржаўнымі установамі для того, каб растлумачыць яшчэ раз, што такія падыходы абсалютна не адпавядаюць рэальнаму стану з правамі чалавека ў Беларусі. І не трэба нават забывацца аб тым, што яшчэ і самае відавочнае, што ёсць вось проста на відавоку, што 863 чалавека з'яўляюцца палітычнымі вязнямі і знаходзяцца за кратамі. Але мы шчыра прызнаем, што мы не можам ахапіць усіх. Таму што вось якраз такі таму, што гэтыя рэпрэсіі сталі небачнымі, і ўлады абсалютна абарваўшы любыя механізмы збору інфармацыі, як то назіранне ў судах, інфармацыя з судоў, статыстыка, інфармацыя з месцаў пазбаўлення волі, дзе людзей сапраўды катуюць. І гэтая наяўнасць нават для гэтага ўлады нават і знішчылі турэмныя чаты калоніяў, там, дзе людзі збіраліся, абмяркоўвалі бытавыя пытанні, як жа ім дапамагаць сваім блізкім і родным, якія знаходзяцца за кратамі. На дадзены момант ўлада адышла ад дэманстрацыі сваёй рэпрэсіўных механізмаў да іх утойвання. І гэта сапраўды выклік, з якім мы будзем таксама змагацца і будзем больш дакладна растлумачваць міжнароднай супольнасці сітуацыю з правамі чалавека. Ну, добра, у агульным сэнсе зразумела, што вы, я маю на ўвазе вясну, што будзеце рабіць, якія крокі прадпрымаць, каб заставацца на сувязі з польскімі структурамі, з польскімі ўладамі, але хацелось бы пачуць дакладней, якія крокі плануюцца. Мабыць, калі, у якіх тэрмінах, вось калі і што вясна будзе рабіць. І, мабыць, парады для журналістаў і дэмакратычнай супольнасці, што як распаўсюдзіць гэтую інфармацыю, што мы таксама можам зрабіць, як дапамочь вам? Ну, мы вельмі рады тым, што журналісцкая супольнасць падхапіла гэтую інфармацыю, гэтую сітуацыю, і тое, што мы з вами зараз гаворым, мы таксама робім, інфармуем і грамадства, і вашых гледачоў, і магчыма тых людзей, якія адказваюць за пытанні Беларусі і глядзяць гэтую перадачу з міжнародных і еўрапейскіх установаў і структураў. Таму давайте гаварыць, давайте задаваць пытанні на сустрэчах з польскімі палітыкамі і часцей запрашайце праваабаронцаў, каб у іх было больш такой пляцовак для тлумачэння рэальнасці з правамі чалавека ў Беларусі. Гэта сапраўды такая важная журналісцкая праца, якую мы вельмі цэнім і вельмі высока ацэньваем вашу працу і вельмі заўсёды не адмаўляемся магчымасці там сустрэцца і паразмаўляць. Таму давайте вось нашымі публічнымі інструментамі карыстацца. І гэта важна. І сапраўды, калі будзеце сустракацца з польскімі палітыкамі, з палітыкамі з іншых краінаў, калі ласка, просто задавайце пытанне і спасылайцеся на тое, што даклады праваабаронцаў кажуць пра іншае, і што ўзровень рэпрэсій застаецца крытычна высокім і нават пашыраецца. Абавязкова будзем працаваць разам.
Калі Зразумела. казаць пра тое, што польскія і еўрапейскія ўлады таксама заўсёды думаюць пра гэты 342 артыкул, які вось мае тэрмін і тэрмін сыходзіць Даўненны. прыцягнення да адказнасці. Якія артыкулы зараз з крымінальнага кодэксу ў Беларусі найбольш, выбачайце, папулярныя, па якіх прыцягваюць? Я так разумею, што удзел у экстрэмісцкіх фармаваннях, таксама падпіска на экстрэмісцкія рэсурсы. Што яшчэ вось назіраецца з такіх артыкулаў, якія зараз будуць найбольш папулярнымі, бо 342 ўжо не працягнуць? Ну, гэта артыкул 356 здрада дзяржаве, які ператварыўся, які раней насіў выключны характар. І сапраўды гэта был артыкул, які вельмі зрэдку сустракаўся праваабаронцам. То пасля 20-х гадоў гэта такі народны артыкул, там сотні людзей са спіса палітычных вязняў прыцягваюцца менавіта па артыкулу здрада дзяржаве. І гэта сапраўды вельмі небяспечная тэндэнцыя, таму што гэты артыкул асабліва цяжкі. Людзі атрымліваюць тэрміны больш, чым 10 гадоў па гэтаму артыкулу, нават па першай часткі, па другой часткі увогуле. І гэта артыкулы 130-е, вядомыя, артыкул там прапаганда вайны і іншыя розні. І гэта справа звязаная з ЕГУ, хаця гэта справа звязаная з экстрэмісцкім фармаваннем, вы пра гэта ўжо казалі. Таму у улады распрацаваны вялікі інструментарый. Яны адфарматавалі такую прававую базу і стварылі для сябе дастаткова вялікі інструментарый артыкулам, якія цалкам кампенсуюць тое, што такі самы распаўсюджаны артыкул, як 342, удзел у групавых дзеяннях грамадзян, груба парушаючых грамадскі парадак, ён па тэрміну даўнасці сыходзіць, таму што проста ўжо прайшло больш 5 гадоў з моманту апошніх, или амаль прайшло 5 гадоў з моманту апошніх масавых выступленняў у Беларусі. А вось вы закранули 356 артыкул здрада дзяржаве. А што такое здрада дзяржаве? Бо для нас, напрыклад, для мяне непасрэдна гэта нешта такое з гістарычных фільмаў, апавяданняў, не зусім зразумелае у гэты час. Што такое здрада дзяржаве? Гэта зараз, як мы называем, такі гумавы артыкул. Яго диспозиция, то бок описание этого злочинства змянілася. И теперь любые дзеянні, любые выказывания, например, там нават нашу з вами размову при жаданні запросто можно подвести под артикул 356. И любые выказывания, якія наносят шкоду Республікі Беларусь, дзяржаве, могуць трактавацца як здрада дзяржаве. Зараз гэта абсалютна просты артыкул для трактавання. І это і інтэрв'ю, гэта і нашы справаздачы, і ацэнкі негатыўныя прававой сістэмы ў Рэспублікі Беларусь, прававой сітуацыі з правамі грамадзян. Все гэта зараз стала разглядаецца дзяржава як здрада ёй. И такое, скажем, это любые проявы нелояльности. Любые проявы нелояльности до режима могут запросто трактоваться як здрада. Зразумела, дзякуй вялікі. Патрэбна... Гумовы артыкул мне падабаецца. Патрэбна падкрэсліць, што гэта якраз пра незалежную інфармацыю, пра праўду, якую мы ўсе спрабуем шукаць. Гэта і ёсць зараз здрада дзяржаве. Калі ты не памятаеш нейкія казкі, здрада дзяржаве. Дзякуй вялікі. З намі быў праваабаронца вясны Владзімір Лабковіч.